Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Перш чым пачаць сённяшнюю нашу гаворку, я ўзгадаю тое, што я аднойчы паслухаў на Гомельшчыне. А за Гомелем людзі але толькі дробненькія. Вось такі жарт існуе на Гомельшчыне. Чаму я гэта ўзгадаў? Таму што сёння ў нас в гасцях чалавек, які прыехаў з Гомельшчыны. Менавіта з Гомеля гэта Ірына Глушэц, і я сёння з вами яе пазнаёмлю. Культура набывае розныя формы ў часе ды прасторы. Гэта разнастайнасць праяўляецца ў самабытнасці і самавыяўленні народаў. Вось так піша моя сённяшняя госця, вядучы метадыст па этнаграфіі і фальклоры Гомельскага абласнога цэнтра народнай творчасці Ірына Глушэц. Вітаю, Ірына Валерыевна. Вельмі прыемна вітаць. Ірына Глушэц, фальклорыст, практык, удзельніца музычнага гурта «Ягорава гара». Нарадзілася ў Гомелі. У 2005 годзе скончыла Гомельскі каледж мастацтва імя Сакалоўскага. Далей паступіла ў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, дзе вучылася па спецыяльнасці этнафоназнаўства. Атрымала ступень магістра мастацтвазнаўства, працавала ў раённым цэнтры творчасці дзяцей і моладзі Гомеля, метадыстам, загадчыцай аддзела Гомельскага абласнога цэнтра народнай творчасці, дзе зараз з'яўляецца вядучым метадыстам па этнаграфіі і фальклоры. З 2013 года удзельнічае ў музычным фолк-гурце «Ягорава гара», які з'яўляецца лаўрэатам шматлікіх міжнародных конкурсаў і фестываляў. У 2016 годзе гурт запісаў першы студыйны альбом. Ну вось, калі гаварыць пра тое прачытанне фальклору і пра тое існаванне сённяшняга фальклору, мы ведаем, што ёсць песні, якія, ну скажам, псеўдафальклор, таму што яны вот стылістычна пад фальклор, пад народныя спевы. А вось у чым розніца паміж вот аўтэнтычным фальклорам і вось той стылістычнай афарбоўкай, таму што калі той же самы Мулявін у песнярах браў песні беларускія і рабіў іх, скажам, вот у сучасным выглядзе, все-таки в аснове ляжаў фальклор. Ён ездзіў і записываў гэтыя песні, песняры ездзілі па вёсках, записывалі гэтыя песні. А некаторыя вось кампазітары нашы ствараюць нібыта народныя песні, но некаторыя з іх становяцца, як у Пятрэнкі, ручнікі, яны становяцца народныя, таму што там аснова ёсць фальклорная. А ў чым вот розніца паміж вось фальклорам, аўтэнтычным фальклорам і такім, скажам, псеўдафальклорам? Аўтэнтычны ён скіраваны на чалавека, на таго, хто выконвае. Гэта ёсць. Вось ужо апрацоўкі, нейкія варыянтнасці сучасныя, напрыклад, вось у Ягоравай гары, мы гэта робім, каб данесці сучаснаму чалавеку, таму што гэта іншая мова. І вось гэта як пераклад, каб чалавек зацікавіўся мовай аўтэнтычнай. Ну, яшчэ, Ірына, ваша цытата: «Калі размаўляеш з носьбітамі мовы, якія захавалі старажытны дыялект, то гэта вельмі прыгожа гучыць». Вось, ну, цікава, конечно, я нездарма пачаў вот з гэтага жарту, таму што гомельская мова, дыялектная мова была у Івана Мележа, у «Людзях на балоце» вельмі ярка прадстаўлена. Ну, а вось якія перліны вось народнай мовы, дыялектнай мовы вы вот за час вандровак, падарожжаў вы пачулі? Можна слухаць, пісаць. Ну, вось такое вось рукамі, нагамі гэта Веткаўскі рэгіён, вось Неглебка, адно з такіх самых паказальных словаў перявулкамы. Ідзі вулкамы, перявулкамы. Ну, гэта ўвогуле, так сказаць, у прынцыпе не слова, гэта маўленне просто. Ну, так. Ну, я ведаю, што, конечно, на Палессі, нават у блізкіх вёсках ёсць словы, якія абазначаюць розныя паняцці. Вот кожная вёска, напрыклад, вот мае такія нейкія свае словы. Ну, вось тая ж Неглебка, там жанчына сталага ўзросту, вось бабуля расказвала, што мама яе там паслала да суседкі: «Ідзі, вазьмі там латку». Та я прыйшла, ну,
перапытаць нешта пасаромілася маці. Аказалася, гэта талерачка. Ну вось, канешне, так не ведаючы можна і ў прасак, як кажуць, трапіць. А вось скажыце, калі для вас прыйшла беларуская мова, і вось ваша цытата, што апошнім часам заўважаеш, што цікавасць да ўсяго беларускага ўзрасла, узяць тыя ж вышымайкі, а вы шмат ездзіце па краіне, вы ўдзельнічалі ў фальклорных экспедыцыях, і у той жа Берагіні, у нас тут мы шмат расказвалі пра гэты фальклорны фестываль Берагіня. Як вот вы самі прыйшлі да мовы, як вы бачыце вот сённяшні стан мовы і распаўсюджвання яе? Ва ўніверсітэце я пачала размаўляць па-беларуску з-за таго, што выкладчыкі размаўлялі па-беларуску, павага да выкладчыка і таму імкненне размаўляць на адной з ім мове. Потым пазнаёмілася са студэнцкім этнаграфічным таварыствам, трапіла ў беларускамоўнае асяроддзе і вось увесну пазнаёмілася, улетку паехалі ў экспедыцыю у Калінкавіцкі раён Гомельскай вобласці. І вось 2 тыдні мы там былі, 2 тыдні я размаўляла па-беларуску, там па тэлефоне раз на дзень маці званіла, потым прыехала дадому, я не магла размаўляць па-руску. Мысленне пераключылася. Ну і быў выпадак, калі вось ва ўніверсітэце з сябрам сустрэліся на калідоры, размаўляю з ім па-руску, знаёмыя былі з каледжа, ідзе побач выкладчык. Павіталася па-беларуску. Працягваю з сябрам размаўляць па-руску. Выкладчык ідзе назад, з ім перакінулася пару словаў па-беларуску. Потым сябру: чакай, я завісла, я не магу пераключацца так хутка. Ну, двухмов'я? Да. Зараз ужо нармальна, я спакойна хутка пераключаюся паміж мовамі. Ну вот вы захапіліся фальклорам, я пра гэта хачу больш падрабязна пачуць. І я вось напісаў у свой час такі верш. Убачыў у гарадскім двары жалейкі, скрыпкі, цымбалы, нібы далёкія сігналы таемнай даўнія пары. Вось гэтыя сігналы фальклорныя, як прыйшлі да гарадскога чалавека? Сігналы фальклорныя былі сувязь праз маіх бабуль-дзядуль. Яны былі з вёсак, жылі з мамінымі бацькамі. Бабуля родам з Сумшчыны, Украіна, дзядуля з Калінкавіцкага цяперашняга раёну, адкуль мой дзядуля родам, была тая Калінкавіцкая сэтаўская экспедыцыя. І яны ведалі песні, памятаю, у дзяцінстве бабуля мне спявала украінскія песні, дзядуля многа чаго, хоць яны абодва з вышэйшай адукацыі былі, вельмі шаноўныя, паважаныя людзі. Аднак дзядуля, ён так ставіўся да мовы крыху насцярожана, а потым я неяк у сямейным старым фотоальбоме знайшла яго фотаздымак, здаецца, ці 7 клас школы, ці 5, падпісаны па-беларуску. Ось ваша прафесія якраз гэта жывая спадчына Гомельшчыны. Дарэчы, на Гомельшчыне ёсць немало такіх абрадаў, якія ўнесены ў скарб нематэрыяльнай каштоўнасці, так? Так, яны нематэрыяльная гісторыка-культурная каштоўнасць і Рэспублікі Беларусь. Зараз гэта 12 праяў. І таксама ўжо ў спісах ЮНЕСКО зараз 2. Гэта бортніцтва нашае і Юр'е Пагостаўскае, Жыткавіцкі раён. Вывучаючы гэты фальклор, напэўна, вы прыйшлі да таго, што захацелася паспяваць і самой, таму што Ягорава гара, ваш фольк-гурт, які складаецца, як я, у прынцыпе, чытаў таксама і глядзеў у інтэрнэце, з 4 чалавек, і там безліч музычных самых розных інструментаў. І ніхто спецыяльнай музычнай адукацыі не мае, так? Спяваць я стала, Ягоравай гары. Спяваць традыцыйна я вучылася ва ўніверсітэце. Ларысы Миколаївни Рыжковай, таксама выкладала Тацяна Александровна Плодунова, ваша госця.
там навучылася спевам, пасябравала са сваім голасам. Ён мне вельмі доўга не падабаўся, не ўмела з ім ладзіць. Вось недзе так на апошніх курсах універсітэта і нават пасля, напэўна, пасля універсітэта я ўжо пасябравала са сваім голасам, навучылася. Ну вот, калі б вы мяне ўзялі ў гэтую сваю Ягораву гару, што б мы з вами паспявалі б? Можа, ружу кветку. Ну, может быть, давайте что-нибудь такое больше для меня легкое, может быть, ну, зеленую вишню. Давайте. Зеленая вишня. З-пад корня не вышла, не дай мяне, маці, дзе я непрывычна. Не дай мяне, маці, дзе я непрывычна. Як выйду за ліси, ды стану на гору, вари, маці, вечерю, дай на мою долю. Дякую. Гэта варыянт няглебскі. Як выйду у поле, як гляну на волю, вариш, маці, вечера, дай на мою долю. Скажите, калі ласка, вось, а што вам дае удзел у гэтым фальклорным гурце? Таму што гэта ваша спецыяльнасць, вот гэтыя кніжкі, вот гэтыя рэчы, якія вы напісалі, а вот студэнцкае этнаграфічнае таварыства, падарожжы, песні, спевы. Гэта творчасць, якая для мяне неабходная. Неабходная частка майго жыцця, і каб я сябе добра адчувала. Мне творчасць неабходная, спевы, гэта не толькі там праца на публіку, гэта і задавальненне ўнутранае, і таксама стасункі з навакольным светам. Як вот вы лічыце, і практычна вы маеце справу з юнымі дзяўчатамі, хлопцамі, як яны ставяцца сёння да фальклору і наколькі актыўна яны ўспрымаюць вот гэты народны фальклор? Успрымаюць, ёсць цікавасць гарадской моладзі на святах, якія вось у нас часта ў горадзе святы арганізуе філіял Веткаўскага музея. Вельмі многа збіраецца людзей, прыходзяць, спяваюць, танчаць. Ёсць цікавасць, таму ёсць спадзяванне, што працяг, перадача, гэта ўсё адбываецца і будзе. Традыцыйная пытанка. Скажыце, калі ласка, што для вас значыць, на ваш погляд, любіць сваё? Любіць, шанаваць, падтрымліваць і атрымліваць ад гэтага задавальненне і даваць задавальненне тым, хто побач. Ну вось назавіце, калі ласка, 3 месцы у Беларусі, ну, у якіх, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму. Я вось казала, што была на радзіме свайго дзеда, цікава на радзіме другога дзеда, бабулі. І я вось лічу, што кожнаму чалавеку трэба пабываць вось на той малой радзіме сваіх матуль, тат, бабуль, дзядуль, каб зразумець, адкуль і што ідзе. Гэта, напэўна, мінімум 2 месцы атрымаецца. І яшчэ пабываць у тым месцы ў той час, калі адбываецца традыцыйнае свята. Не пастаноўка, а там, дзе свята праходзіць жывое, каранёвае. І пабачыць гэтае свята, пабачыць гэтых людзей, з імі паразмаўляць і такім чынам раскрыць сваю душу. Скажыце, калі ласка, а вось калі б уявіць так у фантастычных такіх варунках, з кім бы з гістарычных асоб нашай Беларусі вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Вось, напэўна, Зінаіда Яковлевна Мажэйка. Вось я з ёй паспела пабачыцца на сумеснай адной імпрэзе, аднак вось так пазнаёміцца не паспела. Ну, а вось каго вы сёння чытаеце з беларускіх аўтараў і каго вы парэкамендавалі пачытаць нашым тэлегледачам? Зараз я слухаю людзей на балоце, якіх ужо згадвалі на радыёкультура. Тое, чым вы займаецеся, гэта вельмі цікава, і я жадаю вам поспехаў, а нашым
Тэлегледачам я нагадаю, што сённяшняй госцяй маёй была этнограф, даследчыца Ірына Глушэц з Гомеля, якая прыехала спецыяльна для нас на гэтую праграму. Усяго вам найлепшага, да пабачэння, да новых сустрэч.